цяжкія і адначасова гераічна ўспаміны аб вайне, акупацыі, вызваленні нашай краіны, а таксама боль страт, жывуць у памяці кожнай беларускай сям'і. Мае родныя, дзяды і прадзеды, бабулі сустрэлі вайну і прымалі ўдзел у народным супраціўленні і барацьбе з ворагам як на роднай зямлі, так і за яе межамі. Гэтак як сыны і дачкі іншых савецкіх народаў, хто разам з намі вызвалялі Беларусь 75 гадоў таму назад. У нашай сям'і асабліва шануюць памяць аб удзеле ў абароне Магілёва ў першыя месяцы вайны, абароне і прарыве блакады Ленінграда, вызваленні Прыбалтыкі. Шмат старонак успаміну датычыцца змагання з захопнікамі на Магілёўшчыне, у падполлі і партызанскім руху у якасці байцоў і сувязных. Але асабісты сум, жаль і спачуванне вызывае лёс тых родных, якія назаўжды засталіся на полі бою і пахаваны ў брацкіх магілах. Трагізм гэтага вельмі добра перададзены ў вершы над брацкай магілай, што быў напісаны адным з маіх знакамітых землякоў, беларускім паэтам Аркадзем Куляшовым. Зараз я нагадаю урывак з гэтага вершу. Ёсць пад старою русаю руская вёска Лажыны. Тым нібы у Беларусі і вербы растуць, і рабіны. Там жаўцеюць прыгожыя краскі за вёскай у лузі, там ржавеюць варожыя каскі, нібы у Беларусі. Там магіла ёсць брацкая ў лузе, за вёскай Лажыны, там хлапцы беларускія чэсна галовы злажылі. Мы без слёз іх хаваем, памятаем пра свой абавязак. Наши слёзы саромятся мужных вінтовак і касак. Мы не плачем, хоть знаем. Не просто солдатские кости засыпаем мы жвіром холодным, а больше штосьці. Засыпаем мы твары з вачамі і вуснамі тымі, на якіх пацалункі дзяцей і жанок не астылі. Жвіром сыплем на руки, якія дзяцей тых насілі. Жвіром сыплем на ногі, якія паўсвету схадзілі. Ногі просяцца ўстаць. Яны стомы ў дарозе не чулі, ды ўбагналі ў магілу іх сілу варожыя кулі. Рукі хочуць яшчэ да грудзей прытуліць сваіх сірат, ды з варожай ласкі паганай дол цесны ім вырад. Хоць прымае гэта зямля, як сыноў сваіх, шчыра, але просяць іх вочы, хоць жменьку палескага жвіра. Толькі дзе яго ўзяць? Як яны Беларусь пакідалі, у дарогу з сабою мяшэчкаў з зямлёю не бралі. Што ім жменька зямлі той? Ты ўся ім патрэбна, радзіма, а ў дарожным мяшочку умясціць тебе ўсю немагчыма. Віншую ад імя пасольства Беларусі ў Рэспубліцы Карэя са святам вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і Днём незалежнасці.